Бельченко Лизавета, вучаніца 10 класа Дзяржаўнай установы адукацыі Запольская сярэдняя школа Чэрніцкага района. Максим Богданович. Беседная. А чалом, мои гостейки, собирайтесь на беседочку. На беседочку у хату новую сосновую, да за столики кляновые и обрусики бялёвые. Ой, бялёвые самотканые, узоры вышиваные. Вышивала я у 7 шаўкоў, вышивала каршуновый суд. Ён суды дае, перасуд бярэ, з большых птушак хоть папёрыку, а з драбнейшых дык і цэлы хвост. Прыхадзіў тут мужик-верабей, каршуну ў ногі кланяўся, на сініцу цешчу жаліўся. Не дамовіў ён скаргі свае, як пачаўся і трэск ігрук. Успырхнулі ўсе, злякаўшыся, разляцеліся, хто куды здалеў. Каўка неяк затрымалася, ды і тая пахавалася, і узораў не асталася. Ды красна беседа не узорамі, а ласкавымі прыгаворамі, не адвабнымі абрусамі, а ласкавымі прымусамі.